Аркадзь Куляшоў. Балада аб 4 заложніках. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы. 4 пад канвоем з дому. 14 старэйшай дзяўчынцы. 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоняць цётку, сястру Міная. А Мінай — гэта бацька іх родны. Бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клююць новы загад, суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен з'явіцца, скарыцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеці. Они з'явяцца, расстраляны, будуць заўтра заложнікі, дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Міная. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за крату, за якімі і сонца, і неба? А ці скора к нам прыйдзе татка? Скора. Суцішае цётка малога. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю даст, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні. Суцяшае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, праўду кажа пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога толькі меншы, сын 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце. Навучае дзяцей Міная. Сын у сне гаворыць аб жыцці, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты малодшаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні. Суцяшае кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца зыходзіць. Заспявалі жаўранкі ў полі. Іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык раду і в сонцу, і волю. Іх салдат да сцяны прыстаўляе. Цэліць кат у льняных галов. Пачынае сыну Міная. Стрэл. Упаў хлапчук 3 гадоў. Кат ізноў пісталет здымае. На сцяне заложнік уцік. Вось і ўсё. Перад бацькам Мінаем станьце ўсе бацькі на калені.